Агучваем по-белоруску. Цукор. Вось. Я прынёс. Цукар. Дякуй. Можаш пакінуць яго сабе. Толькі вярні цукарніцу. Засталася ад бабулі. Першы раз, так? Мы размаўляем. Так, Цікава. так, Ты вучышся на юрыдычным? так. Ты ў парадку? Хуткая дапамога. Маё імя Берт Хана. Паўтарыце. Хана. Хана? Так, Хана. Што здарылася? Моя суседка знизу упала з лесвіцы. Так, упала. Не магу сказаць дакладна. Я хацеў схапіць яе і бам. Так, кроў вакол ейнай галавы і вакол цела. Пакінуць яе? І пульс? Пульс. Так, памацаць пульс. Зразумеў. Верхняя набярэжная 2, другая. Другі паверх, так.
Викликай дапамогу. Мы не можем увайсці. Верхняя набярэжная 2. Агучана студыяй Гаварун Бай.